разам з сяброўкай сабрала цэлы легіён адважных і спрытных жанчын. Яна хавала параненага паўстанцкага камандзіра. Як пісала, ненавідзела горадню, але вельмі любіла свой дом гарадзенскі, не магла пакінуць яго. Вельмі любіла катоў. Каты былі лепшымі сябрамі. Двойчы намінавалася на Нобелеўскую прэмію ў 1905-м. Тады намінаваўся Лев Толстой, прэмію атрымаў Генрых Сенкевіч. Давайте мы тут паглядзім спачатку на Элізу Ажэшку. Знайшоў сёння якраз яе партрэт тых 60-х гадоў, калі грымела паўстання. Дарэчы, па нараджэнні Паўлоўская да таго самага шляхецкага гербу Корвін належыць, што і Соф'я Кавалеўская, пра якую потым яшчэ некалькі слоў. Партрэт, якой мільгануў толькі што, да таго самага старадаўняга герба Корвін, якім карысталіся венгерскія каралі калісьці. Яна была дачкой багатага памешчыка, адваката Бенедикта Паўлоўскага, і у 17 гадоў яе аддалі замуж за Петра Ажэшку, які роўна быў у 2 разы яе старэйшы. Можа быць, это розніца ва ўзросце. Успаміны сучаснікаў сведчаць, што і у светапоглядзе, у такіх некаторых поглядах на такое грамадска-палітычнае жыццё яны все-таки вельмі разыходзіліся далёка з мужам, і яна выехала ў Варшаву, пакінула яго, але калі пачалося паўстанне, то вярнулася ў гэты маёнтак Людвінова, каб дапамагаць паўстанцам. Стала сувязной, разам з сяброўкай сабрала, зноў жа тут я цытую успаміны адной з іх сучасніц, разам з сяброўкай сабрала цэлы легіён адважных і спрытных жанчын. Яны выконвалі самыя розныя задачы, гатавалі хлеб і сыры, шылі кашулі і канфедэраткі, это галаўныя ўборы паўстанцкія, нарыхтоўвалі корпію для перавязкі параненых і даставлялі таемную карэспандэнцыю. І Эліза праславілася тым, што яна хавала параненага паўстанцкага камандзіра Ромуальда Траўгута, які на Палессі камандаваў, паспяхова камандаваў нашымі інсургентамі. Яна здолела яго пад выглядам сваяка пераправіць у Варшаву, і Ромуальд Траўгут потым у званні генерала стаў начальнікам усяго паўстання на землях былой Рэчы Паспалітай. І гэтаксама, як і Каліноўскі, адмовіўся выехаць за мяжу, хоць і меў магчымасць, быў пакараны смерцю. Муж яе узяў удзел у паўстанні, Пётр Ажэшка, і яго выдаў, дарэчы, ягонай жа лёкай селянін. Ён быў высланы у Сібір. Віну Элізы Ажэшкі не высветлілі, не даказалі, але мужаў маёнтак быў канфіскаваны, у яе узніклі вялікія маёмасныя праблемы. Забегаючы наперад, я скажу, што яна стала выдатнай, славутай пісьменніцай, якая пісала па-польску, але яна пражыла ў родных мясцінах ўсё жыццё і большую частку ў горадні. І яе самыя славутыя аповесці — гэта «Над Нёманам» і «Хам». І асабліва ў аповесці «Над Нёманам» там ледь не на кожнай старонцы водгуля паўстання гучыць, там такія алюзіі, успаміны пра паўстанне. І напрыканцы свайго этого творчага шляху яна напісала кнігу пад назваю «Глорія Віктіс». Гэтая назва ўжо тут гучала.
слава пераможаным. Там 6 твораў увайшлі, 6 апавяданняў у гэты цыкл, і гэты цыкл спачатку называўся 1863. Ну, праз царскую цэнзуру гэта б не прайшло, таму вот Глорія Віктіс ён быў названы. Ну і кожная навела прысвечаная тым падзеям. Вот тая навела, якая дала назву гэтай кнізе, такая незвычайная, там успамінаюць пра падзеі паўстання лясныя дрэвы, якія абступаюць вот паляну, якая калісьці была і домам, там, і лазарэтам, і месцам апошняга бою паўстанцаў. Там ажыўляе, як бы надзяляе памяццю, эмоцыямі не толькі дрэвы, але і расліны Эліза Ажэшка. Там званочкі улетку звоняць, як бы ў памяць пра паўстанцаў. Шыпшына эта лесная пялёсткамі засыпае іх безыменныя магілы. Такі вот романтычна-драматычны такі аповед яе. Яшчэ адзін аповед, да прыкладу, з таго цыклу называецца «Афіцэр». Герой гэта аповеда расейскі казачы афіцэр, які дапамагае уцячы палоннаму паўстанцкаму камандзіру. Вот. А потым, адчуваючы, што ён здрадзіў сваёй прысязе, сканчвае жыццё самагубствам. Варта згадаць яшчэ крыху пра асобу Элізы Ажэшкі. Вот. Ну, з мужам яна развялася, у іх не было паразумення, і пасля таго, як ён вярнуўся з высылкі в эту пермскую губерню, і яна узяла шлюб з іншым чалавекам, са сваім каханым. Вось, і пражылі, правда, яны в шлюбе, ну, это ўжо быў на схіле жыцця, пражылі яны в шлюбе всяго толькі 2 гады. Ён памёр, і потым яшчэ 14 гадоў яна жыла адна. Пахаванне гэта было мужа ў 1896 годзе. Ён быў Станіслав Нагорскі, у іх доўгая была романтычная гісторыя кахання, вот, 2 дзесяцігоддзі. Вот, і потым пасля смерці сваёй жонкі ён узяў з ёй шлюб. І яна была вельмі самотнай жанчынай. Як пісала, ненавідзела горадню, але вельмі любіла свой дом гарадзенскі, не магла пакінуць яго. Вот. Так і жыла там. І пісала, што вот зноў мой дом пусты і глухі. Вось мой улюбёны стол. Вось мои улюбёныя вокны, так? Ну, это уже пасля смерці мужа. Вот толькі тут я магу быць самім сабой. Але мой горад, дзе я жыву, гэты агідны грукат на вуліцы, гэта моя беда, моя туга, пісала яна. Ну, тым не менш, прыжыла вот, у горадні, там яна пахаваная на фарных могілках, там ёсць дом-музей яе, вось, вуліца імя Ажэшкі. І вот пра яе самоту, ну, вельмі любіла катоў, да, вот каты былі лепшымі сябрамі, захаваліся звесткі, што нават свой першы этой літаратурны поспех яна адзначала з катом толькі, бо нікога не было, быў кот. І тут яна ўбачыла публікацыю сваю, першую публікацыю вот, у часопісе. Ну і піша потым сваім дзённіку, што абняла это кота і з ім вот так вот до самого вечера праводзіла час, ганялася за ім, там гуляла в розныя гульні, вот так адзначала гэты свой дэбют. Ну і удзельніца паўстання
Элиза Азэская. Паглядзеў расійскую Вікіпедыю, там написано, што палякі лічаць польскай пісьменніцай, а беларусы беларускай. Сапраўды ідэя прыйшла еўрапейская слава, у тым ліку і дзякуючы вот гэтым сюжэтам, звязаным з паўстаннем. Яна двойчы намінавалася на Нобелеўскую прэмію ў 1905-м. Тады намінаваўся Лев Толстой, прэмію атрымаў Генрых Сенкевіч. І вітала гэту прэмію, была вельмі радая, што польскі аўтар атрымаў. А потым другі раз была намінацыя ў 1909 годзе, і Сельма Лягерлёв атрымала, шведская пісьменніца, гэту прэмію. На жаль, не Элиза Азэска.